Господи, боже мой, напридумляють люди. Ні ветрику не пробраться, ні мужику не пролезть. Спочатку одна кашуля, потім другая кашуля, потім портки, як у мужика, потім яшчэ гэта катоўня. І галоўнае, ніхто ж гэта не ўбачыць. Я табе, паненка, не зайздрошчу. Вот у мяне кашуля прыгожая, я яе паўгода вышывала. Я сёння на купале, калі прыйду, все хлопцы прямо в вогнішча і падаюць. Кася, лепш помаўчы і проста цягні. Як выглядалі нашыя продкі, што яны насілі і якім чынам гэта было зроблена, як гісторыя ўплывала на моду, а мода на гісторыю. Мяне завуць Кацярына Ваданосава. Я ўмею шыць, вышываць, ткаць, а таксама я гісторык. І з радасцю падзялюся з вамі сваімі ведамі пра моду, густы і эстэтычныя перавагі нашых продкаў. Калі пра чалавека кажуць, што ён нарадзіўся ў кашулі, то у мяне заўсёды ўзнікае пытанне, чаму менавіта ў кашулі? Чаму ён будзе шчаслівы, калі ў кашулі нарадзіўся? Не ў шапцы, не ў спадніцы, не ў штанах. Чаму кашуля? А справа ў тым, што кашуля – гэта той элемент адзення, якое вынайшлі вельмі даўно. Калі чалавецтва прыдумала, што можна ткаць, шыць, вышываць, яно вельмі хуценька пераапранулася са звярыных шкур, кішок, сухой травы у гіграскапічнае, прыемнае адзенне, зробленае з лёну, з бавоўны, з шоўку і нават з канапель. Канешне, на пачатку гэта былі строі кшталту кавалкі задрапіраванай тканіны, якія абгортваліся вакол цела. Але потым з цягам часу стала зразумела, што можна шыць, можна сшываць гэтыя рэчы, гэта зручна, таму што калі ў вас кавалак тканіны загорнуты вакол цела і падвязаны якімі-небудзь матузкамі, шнурочкамі, брошкамі, фібуламі, то ёсць небяспека таго, што ён проста разваліцца і вы застанецеся голым на вачах усёй вёскі. Канешне, гэта было вельмі няёмка, вельмі нязручна. І таму кашуля заняла сваё пачэснае месца ў гісторыі сусветнай культуры. О так. Традыцыйная беларуская кашуля, асабліва жаночая кашуля, гэта, я б сказала, квінтэсэнцыя уяўлення беларусаў аб прыгожым. Кожная такая кашуля вельмі працаёмкая, вельмі доўгая ў выкананні. В прынцыпе, я не змагу вам паказаць увесь працэс стварэння кашулі ад пачатку да канца, таму што ў такім выпадку аператарам просто трэба было б за мной хадзіць цягам некалькіх месяцаў. Але асноўныя этапы, як, што і за чым, я змагу, в прынцыпе, акрэсліць. Зараз у мяне ў працы кашуля, якая стане часткай традыцыйнага неглюбскага строю. Неглюбка – это маленькая вёсачка на Гомельшчыне, дзе насілі вельмі прыгожыя, багата аздобленыя кашулі з багатымі вышыўкамі, багатым ткацтвам. І вось той, што вы зараз бачыце, напрыклад, вось гэтая дэталь, яна калісьці стане рукавом. Увесь гэты рукаў будзе зашыты крыжыкам ад пачатку і да канца. Дзеля таго, каб вышыць адну такую палосачку з кветачкамі і зорачкамі, мне патрабуецца, гадзіны-паўтары часу. Я час ад часу чую, што вышытыя крыжыкам кашулі – гэта тое, што нашае, спрадвечнае, самае-самае традыцыйнае. Але насамрэч вышыўка крыжыкам да нас прыйшла толькі напрыканцы 19 стагоддзя. І росквіт вышыўкі крыжам – гэта ўжо стагоддзе 20-е. А нашыя продкі карысталіся трошкі іншымі тэхнікамі. Старыя нашыя продкі. Але з чаго ж, уласна кажучы, ствараецца кашуля?
Все вельмі проста. Любая традыцыйная кашуля заўсёды ствараецца з прамавугольнікаў. Няма ніякіх проймаў, няма ніякіх вогнутых ці выгнутых каўнерыкаў. Усё заўсёды вельмі проста. Якую б дэталь кашулі вы не ўзялі, яна ўсё роўна будзе прамавугольнай. Я зараз гэта прадэманструю. З чаго мы ўвогуле пачынаем крой? Мы вызначаем даўжыню кашулі. Нам трэба ведаць, якое яна будзе. Вышэй за калена, ніжэй за калена. Мы адміраем сябе ад пазванка, які вось тут вось, ад хрыбетніка, да патрабуемай намі даўжыні. Вось у мяне, напрыклад, дэталь, якая стане калісьці перадам кашулі. Кашуля будзе трошкі вышэйшая за калена. І гэта прамавугольнік. І гэта заўсёды будзе прамавугольнік. Такую ж самую дэталь я пускаю на заднюю частку. Такія дэталі называюцца станіны альбо стан, таму што акурат яны загортваюць наш стан. Часам бывае так, што аб'ёму шырыні палатна бракуе дзеля таго, каб загарнуць жанчыну ў гэтае палатно. Тады, у такім выпадку, мы робім проста надставачкі збоку. Але гэта бывае нечаста. І толькі тады, калі ў нас вельмі вузкі сувой палатна і вельмі маштабная статуарная жанчына. Але чаму, уласна кажучы, прастакутнікі? Все вельмі проста, даруйце мне за таўталогію. Справа ў тым, што нашыя продкі былі вельмі эканомнымі. Яны нічога не выкідалі. Яны ўсё выкарыстоўвалі, асабліва тое, што рабілі сваімі рукамі. І любая майстрыха, якая ткала лён, якая яго выбельвала, прала, часала, збірала, вырошчвала, ёй было вельмі шкада выкідаць хаця б маленькі кавалачак сваёй працы. І таму вось гэты традыцыйны крой, калі ўсё робіцца з квадратикаў і прамавугольнічкаў, гэта было самае лепшае, што можна толькі выдумаць. Самая старая кашуля, знойдзена археолагамі, была зробленая каля 5000 гадоў таму. Яе знайшлі ў адной з егіпецкіх грабніц, і там захавалася не толькі самая тканіна, але і дробныя складачкі плісе, у якія тканіна была запрасаваная. Прычым гэтыя складачкі рабіліся дужа цікавым чынам. Тканіну спачатку вымочвалі ў желаціне, зробленым з храсткоў рыб, а потым высушвалі на сонцы на спецыяльных драўляных дошках з жолабамі. Увогуле, егіпцяне былі вельмі моднымі людзьмі. Яны любілі тонкія, выкшталцоныя тканіны, а таксама вельмі любілі апранаць празрыстыя кашулі-чэхлікі, цалкам зробленыя з пацерак і бісера. А плесіроўку яшчэ любілі вікінгі і таксама рабілі яе цікава. Яны бралі кашулю, укладывалі яе паміж дзвюма глінянымі дошкамі і запіхвалі ў печку. І потым, калі тканіну даставалі з печы, складкі запекаліся і захоўваліся да першага шмыцця. І што яшчэ больш цікава, падобным жа спосабам карысталіся нашыя бабулі яшчэ на пачатку 20-го стагоддзя. Толькі замест гліняных дошак яны выкарыстоўвалі цеста. Паміж дзвюма слаямі цеста закладалася тканіна, адпраўлялася ў печку і атрымліваўся такі тэкстыльны піражок у складачку.
Мы разобраліся са станінай. Вось яна, пярэдняя частка, вось у мяне тут ляжыць задняя частка. Што далей? Далей ідуць так званыя палікі. Палікі – гэта два кавалачкі тканіны, якія на плячах з'ядноўваюць пярэднюю і заднюю частку кашулі. Яны невялічкія, альбо 10 на 12 сантыметраў, альбо 12 на 16. Самыя вялікія палікі, якія я бачыла, яны займаюць дзесь ад 16 до 20 сантыметраў. Для чаго яны існуюць? Яны накладаюцца на плечы. Вось тут у нас прышываецца пярэдняя частка, вось тут задняя, а тут у нас прышываецца рукаў. Вось тут у мяне палічок ужо сшыты з рукавом. Бачыце, такім цікавым чырвоненькім швом. Дарэчы, усе гэтыя швы – это таксама вялікі і маштабны пласт працы над кашуляй і вымагае вельмі шмат часу. І вось такім чынам у нас атрымліваецца рукаў. Пярэдняя частка прамавугольнік, задняя частка прамавугольнік, тут прамавугольнік і тут прамавугольнік. Але зараз вы можете запытацца, а як у такой кашулі хадзіць? Яна ж шырачэзная, немагчыма ні карову падаіць, ні курам штосьці насыпаць. Все кашулі, ну не все, но большая частка іх, заўсёды вось так вот сцягвалася на рукавах. Тое, што я зараз раблю, называецца маршчэнне. Калі нам трэба уставіць вялікі кавалак тканіны ў маленькі кавалак тканіны, як, напрыклад, шырокі рукаў у маленькую манкетку, манжетку, мне трэба сабраць вялікі кавалак тканіны, каб ён адпавядаў манжэце. Збіраецца ён заўсёды на нітку, дакладней на дзве, каб сцяжка была больш прыгожай. Я ўжо амаль скончыла сцяжку і зараз пакажу, як гэта робіцца. Тканіну мы сцягваем вельмі асцярожна і акуратна, каб не парваць ніткі, каб нічога нікуды не ўехала. Гэта тое, што неўзабаве стане рукавом. Але трэба прымацаваць каўнярэц ці манкеты, ці манжеты. А што такое манжеты? Манжеты, спадарства, гэта таксама прамавугольнічкі. Вось гэта моя будучая манжетка. Спачатку мне трэба паглядзець, наколькі вось гэтая канструкцыя адпавядае вось гэтай канструкцыі. Здаецца, адпавядае? Значыць, можна завязаць. Калі вы шыеце сабе кашулю, звяртайце, калі ласка, увагу на тое, з чаго вы шыеце яе. Канешне, хутчэй за ўсё гэта будзе лён. Ёсць такое правіла ў швачак, у розных вышывальшчыц таксама. Мы заўсёды сшываем падобнае падобным. Калі мы шыем лён, мы карыстаемся льнянымі ніткамі. Калі мы шыем шоўк, мы карыстаемся шоўкам. Максімальна блізенька да першага шэрагу маршчэння я прымацоўваю булавачкамі вышытую частку. Булавачкі, дарэчы, дастаюцца з старой падушачкі, якая належала маёй прабабулі. Для мяне, як для майстрыхі, для даследчыцы вельмі важна натхняцца работамі, якія былі зробленыя да мяне 100-150 гадоў таму. А дзе ўвогуле гэта ўсё можна адшукаць? Ну, зразумела, самае відавочнае ў музеі. І з гэтай нагоды я прыехала ў музей традыцыйнай культуры Падляшша. Мне расказалі, што тут знаходзіцца вялікая калекцыя аўтэнтычных старых кашуль. І сярод іх ёсць нават і беларускія кашулі таксама. І зараз мы з вамі пойдзем уніз, у сутарэнне, у фонды. У гэтым месцы бывае далёка не кожны. Гэта такі санктуар і святая святых. Тут захоўваюцца музейныя рэчы, якія не паказваюць на экспазіцыях. Так, гэта ў нас спадніцы. Гэта у нас гарсеты. Я калі-небудзь абавязкова здыму пра іх праграму. А вось тут, наколькі я ведаю, тут нават надпіс «Кашулі». І тут сапраўдны скарб. Таму што
Вы б толькі забачылі, што тут ёсць. Тут ёсць мужчынскія кашулі, тут ёсць жаночыя кашулі, тут ёсць розныя вышыўкі. 1928 год. 1928 год. Хутка 100 гадоў, як кашуля будзе пашытая і вышытая. А вось якая прыгожая, паглядзіце, якія зорачкі. Класненькія! Это ж столькі працы. Вот, каб вышыць одну такую кашулю, трэба некалькі месяцаў. А вось тут жа... А вот... О! Паглядзіце! Моя бабуля вышывала амаль такія ж. Паглядзіце, якая прыгажосць. Паглядзіце, якія далікатныя, якія прыгожыя, маленькія узорчыкі, вышытыя гладдзю. А які гэта год? 1922. Уже больш за 100 гадоў. Дубіча царкоўная. Карыцінска. Клас! Это сапраўдны скарб. Сапраўдны. Я абавязкова сюды яшчэ прыйду, калі мяне пусцяць, канешне. І всё адфоткаю. Як мы зараз уяўляем сабе кашулю? Гэта тое, у чым клеркі сядзяць у душных офісах, штосьці максімальна абязлічанае, непрыгожае, вострыя каўнерыкі, аднолькавыя гузікі. Але так было не заўсёды. Крой кашулі, іх аздабленне залежалі ад павеваў моды, ад сацыяльнага статусу гаспадара гэтай самай кашулі. Вы можете запытацца, а навошта? Навошта аздабляць тое, што і так ніхто не бачыць? Гаспадарства, а навошта зараз, напрыклад, дзяўчаты ідуць у краму і купляюць сабе карункавыя станікі? А навошта зараз хлопцы купляюць сабе маяткі з надпісам «Босс»? Гэта ўсё пра сексуальнасць, пра прыгажосць. І нашыя продкі гэтым таксама, так бы мовіць, замарочваліся. Напрыклад, у раннесярэднявечнай кашулі мы бы зараз маглі схадзіць на... вечарыну, яна вельмі прыгожая. А ў кашулі 14 стагоддзя вельмі добра падкрэслівалася фігура і нават бюст. А ўспомніце, калі ласка, кашулі эпохі адраджэння, якія выпускаліся на вонкі праз маленькія разрэзікі на верхнім адзенні. Чым больш разрэзікаў, тым больш статусны гаспадар, тым ён больш багаты і радавіты. Таму кашуля – гэта прыкмета і эстэтыкі. Слухайце, я ўвесь час кажу кашуля, а чаму толькі кашуля? Гэта неправільна, гэта спрашчэнне гісторыі. Спрадвеку на беларускіх землях існавала шмат словаў, якія абазначалі кашулю. Напрыклад, рубашка альбо рубішча, ад слова рубіць, бо тканіну нарубалі літаральна на кавалкі, не рэзалі. Альбо слова сарочка. Этымалогія гэтага слова сягае у сівую даўніну, але нават у берасцяных граматах 11-12 стагоддзя мы сустракаем словы сарочка, сорка, срачыца і нават срака. Я не скажу, адкуль паходзіць гэтае слово першапачаткова, але я магу дакладна сведчыць пра тое, што і слова сорак, і слова сарочка, і тое слово, на якім я сижу зараз, яны ўсе аднакарэнныя. Вось такія справы. Усе кашулі у чымсьці падобныя, але ўсё роўна адна адрозніваецца ад другой. Гэта залежыць ад павеваў моды, ад часу, ад сацыяльнага статусу носьбіта і таксама нават ад рэлігіі. Напрыклад, кашуля 11 стагоддзя. Такая глухая, доўгая, з закрытымі рукавамі. Трошкі адрозніваецца ад кашулі 13 стагоддзя, бо ж яна стала карацейшай. А што ўжо казаць пра кашулю 14 стагоддзя у часы чумы, калі трэба было хутка нараджаць новых людзей. Тут ужо кашуля нагадвае сучасны сарафан, адкрыты і цалкам у абліпку. А вось у 15-16 стагоддзі людзі зразумелі, што чым больш тканіны на кашулі, тым больш яна багатая. Таму кашулі сталі вот такенныя, здаровыя. Гэта яшчэ такая бедненькая кашулька на середнячка. А потым нашыя сялянскія продкі зразумелі, што не хочуць адставаць ад нашых дваранскіх продкаў. І яны вырашылі, што нічым не горшыя. І аздаблялі свае традыцыйныя, проста скроеныя кашулі так багата, што любая шляхцянка магла толькі пазайздросціць. Гэта кашуля майго мужа. Я яе пашыла з тканіны, якую мне падарыла адна бабулечка, а тканіна належала яе бабулечцы. То бок, гадоў
150 дакладна гэтаму лёну. Вось гэтая кашуля, гэта мсціслаўскі строй, сучасная магілёўшчына. Вельмі папулярная кашуля, часта многія вышываюць гэты ўзор, таму што ён прыгожы, прывабны і не вымагае доўгага часу для выканання. А вось квінтэсэнцыя беларускага традыцыйнага строю. Гэта калінкавіцкая кашуля. Калінкавіцкі строй – гэта наша візітовая картка. Самы багаты, самы статуарны, самы цудоўна аздоблены. Нават можна паглядзець на гэтай брыжы, такі нязвыклы для традыцыйных кашуль каўнер. А гэтую кашулю я нашу проста так, у, так бы мовіць, свабодным плаванні, проста на выхад, на вечарыну, на канцэрт, таму што гэта аўтэнтычная рэканструкцыя традыцыйнай гарадзенскай кашулі, але выглядае яна вельмі стылёва. А вось гэтая рэканструкцыя вельмі дарагая майму сэрцу, таму што гэта копія кашулі, якая калісьці належала маёй бабулі, Клімовіч Тацяне Мікалаеўне, 1914 года нараджэння. Бабуля вельмі добра шыла, вышывала. Я яе слаба памятаю, але ад яе засталіся нейкія вышытыя, пашытыя кавалкі, вязаныя абрусы. І ад яе мне застаўся вось гэты кавалачак кашулі. Ні рукавоў, ні задняй часткі, ні каўнера, нічога, толькі вось трошкі вышыўкі. І ў якасці заканчэння я хочу паказаць кашулю, сапраўдную, аўтэнтычную кашулю, ізноў жа маёй бабулі Тацяны Мікалаеўны. Яна яе шыла, вышывала, і што цікава, хутчэй за ўсё яе пашылі з кавалку ці то прасціны, ці то абруса, таму што яна ўся скрой складаецца з маленькіх кавалачкаў. Тканіна была дэфіцытам, яе катастрафічна не хапала, і таму гэтыя швы стараліся замаскаваць як мага больш добра. Але паглядзіце, наколькі яна прыгожая і як яна спалучаецца з традыцыйным маладзечанскім строем. Пушка! А што ж каўнер? У сучасных кашулях каўнеры кроюцца вось так, такім паўкругам. У традыцыйных кашулях все значна прасцей. Каўнер – гэта таксама невялікая палосачка тканіны. Прамавугольная. Я нават калі крою тканіну, я заўсёды разразаю яе па нітачках. Я гляджу вельмі ашчадненька, акуратненька і нажнічкамі рэжу так, каб ніякія мае нітачкі не махрыліся, каб яны не выпаўзалі. І гэта вельмі зручна, мне не трэба нават выкарыстоўваць лінейку. Я ўсё бачу на самім палатне. І потым, калі мы скроем ўсе гэтыя часткі, нам іх трэба шыць паміж сабою. Сшываюцца яны рознымі спосабамі. Канешне, калі вы асоба сучасная, ці, можа быць, трошкі лянівая, вам варта скарыстацца швачнай машынкай. Гэта самы просты відавочны варыянт. Але калі вам хочацца сапраўднай, аўтэнтычнай, прыгожай, багата аздобленай кашулі, то вы можете выкарыстоўваць так званыя злучальныя дэкаратыўныя швы. Это вялізны пласт працы. Гэта проста іншы свет. Вы не ўяўляеце, колькі тэхнік, колькі шыўкоў, колькі розных варыянтаў аздаблення і сшывання кашулі існуе. І рана ці позна, калі ў нас дастаткова цярпення, калі дастаткова уседлівасці, то перад намі паўстане нашая асабістая, самая лепшая, самая дарагая, бескаштоўная, таму што вымераць яе грашыма проста немагчыма будзе, кашуля. Паспрабуйце, я думаю, што вам спадабаецца. Таму што, па-першае, гэта вельмі медытатыўны працэс, ён сапраўды супакойвае, а па-другое, гэта напраўду скарб, калі вы можете пакранаць рукамі і перадаць нашчадкам тое, што вы зрабілі уласнаруч. Тое, на чым вы сядзелі дні і ночы, тое, з чым вы ездзілі ў транспарце і вышывалі, тое, з чым вы сядзелі ў чэргах і ашчаджалі на гэта любы магчымы час. Это рэч, якую будуць берагчы не толькі вашыя дзеці, але, спадзяюся, і вашыя ўнукі. Ішла купалка сялом, ішла купалка сялом. Закрывши вочки пяром, закрывши вочки пяром. Вітала хлопця
Чалом вітала й хлопця, чалом, чалом. Палила й ночкою огнем, огнем.